Інтэлектуалы, палітыкі, улады, вот яны хай фармулююць, а мы тут людзі простыя. Беларусу трэба чуть-чуть, але адрознівацца ад суседа. Но при этом у датчан это стильно, а у белоруса нет. Нам увогуле ніякага выпендрожа не надо. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. А наш сённяшні госць – прадпрымальнік Юрый Татур. Добрый дзень, Юрый. Прывітанне. Вас не здзівіла, калі мы, вот Максим дакладней, запрасіў вас паўдзельнічаць, пашукаць, панамацваць нацыянальную ідэю, там, бо некаторыя прыходзяць і кажуць, так вот это ж не наша справа, вот там інтэлектуалы, палітыкі, улады, вот яны хай фармулююць, а мы тут людзі простыя. Не, безумоўна, мяне гэта вельмі здзівіла. Ну, бо звычайна тут такія знаныя людзі прыходзяць, так скажам, інтэлігенцыя, тыя, хто там павінен рухаць, ну, калі там прадпрымальнікі, то якія там кіраўнікі якіх-небудзь там аб'яднанняў ці, ну, такія больш знаныя. Ну, а я што? Я займаюся сваёй справай проста і, ну, здзіўлены быў. Ну, тым не менш, шмат хто лічыць, што нейкая там нацыянальная ідэя павінна не быць там вот сфармуляваная нейкімі там інтэлектуаламі падчас спрэчак ці там распрацаваная за нейкім там круглым сталом вялікім, як прапанавала Алена Анісім, а дзесьці нарадзіцца ў глыбінях народа. Вот вы, як частка глыбіні народа, можа быць, вы нам і выкажаце, што там у народзе бурліць, кіпіць, вогуле народ сядзіць там, і прадпрымальнікі прынамсі сядзіць там і ў вольную хвілінку ад пералічвання купюр этих там думаю, так, 100, 200, 300, 400, а зараз пра нацыянальную ідэю. Ну, не ведаю, як сказаць, што я там з глыбінь. Я б сказаў, што я дзесьці плёскаюся, так скажам, на мяжы вось гэтай большасці і меншасці. Я б сказаў, што я дзесьці ў гэтай праслоечцы. Калі казаць пра нацыянальную ідэю, то, ну, безумоўна, яе трэба шукаць, ну, выводзіць так, каб яна адпавядала там усім беларусам. І не толькі яна там закранала якія-то там толькі духоўныя там часткі насельніцтва, але там і матэрыяльныя. Вось, калі падумаць і яе сфармуляваць, ну, гэта вельмі складана. Бывае, думаеш, ну, это такія больш як бы кароткія часы, у асноўным ты займаешься там сваёй справай. Калі так фармуляваць, я б штосьці такое думаў пра гэта, я б сказаў бы, што нацыянальнай ідэяй можа быць такое, што дайце беларусу быць проста беларусам, якім ён насамрэч ёсць. Не чапайце яму, не навязвайце яму, не кажыце, як рабіць. Вось нешта такое. Вось вакол гэтага я б дзесьці штосьці шукаў нацыянальную ідэю. Ну, тым не менш, наколькі я ведаю, ваш бізнес звязаны, ваша дзейнасць прадпрымальніцкая звязаны з такім будаўніцтвам, вы там прапануеце беларусам такія вот, ну, скажем, там дачы ці там фазенды ці там маёнткі будаваць, прычым адмыслова выключна ў такім скандынаўскім стылі. Вы хочаце беларусаў неяк так афінляндзіць ці аскандынавіць ці што? Ці вот вы лічыце, што беларусы гэта такія скандынавы са знакам якасці? Не, ну, глядзіце, калі разважаць там пра аскандынавіць, там анарвежыць, там арусіць, там гэта пытанне больш магчыма да якіх-то там палітыкаў, там, не ведаю, пісьменнікаў. Калі ты прадпрымальнік, ты не хочаш кагосьці там зрабіць кімсьці. Ты глядзіш, ну, калі это там все ж таки прадпрымальніцтва, гэта асноўная мэта, гэта зарабляне грошай. І калі ты займаешься прадпрымальніцтвам, ты
ну, знаходзіш ідэі, якія можна рэалізаваць у Беларусі, не навязаць, а якраз такі іх прапіхнуць, прапіхнуць і рэалізаваць. Вось, таму я менавіта і скандынаўскімі дамамі займаюся, таму што я вывучаў, я глядзеў, што мне падабаецца, што падабаецца, груба кажучы, беларусам большасці. І я разумею, што гэта ідэя, яна актуальная ў Беларусі, што гэты стыль дамоў, іх якасць, іх там планіроўка, бо планіроўка гэта, ну, як бы стыль жыцця. Ось, як чалавек жыве, як свой быт арганізоўвае. Я разумею, што гэта тэма, яна блізкая беларусам. Яна падыходзіць, і яе тут можна прадаць. Наколькі я ведаю, скандынаўскі стыль – гэта мінімалізм. Так. Вот беларусам вы лічыце блізкі мінімалізм? Разумееце, тут такая праблема сталася, што ў нас увогуле ў краіне, калі глядзець з якім-то малапавярховым будаўніцтвам, вельмі вялікія праблемы. Вось я вучыўся ў БНТО на будаўнічым факультэце, і там ёсць розныя курсавыя праекты, нас вучаць, груба кажучы, там праектаваць. Ну, я больш інжынер. Як бы малапавярховае будаўніцтва, там, калі сказаць, катуецца, не катуецца там. Там вучаць будаваць заводы. Вот маляваць там, рабіць курсавы па архітэктуры, там, дзе завод, вот это сур'ёзна, это трэці курсавы па архітэктуры. Другі курсавы, это шматпавярховік які-небудзь. Там многакватэрны, там розныя канструкцыі, там пра стыль і дызайн, там пляваць. Першы курсавы, гэта катэджык. Да яго адносяцца гэта дзеткі. Навучыцеся чарціць, маляваць, здасці, а потым перайдзем да чаго-небудзь сур'ёзнага. І на глебе гэтага як бы атрымліваецца так, што адносіны вось да якога-то малапавярховага будаўніцтва гэта як да чагосьці несур'ёзнага. І калі праехаць там па Мінску, не па Мінску, пад Мінскам, я калі вось ідэя ў мяне бізнеса прыйшла, я думаю, жывучая, она не жывучая, я садзіўся на ровар і ехаў, мог ехаць там Шчамысліца, Прылукі, Ратамка, там, Усёмкава. Ну, звычайна, выбіраў маршрут, каб яшчэ якую-небудзь там руіны якіх-небудзь там па палацаў там паглядзець. І калі праехаць, можна сказаць, што стыль мінімалізма беларусам блізкі. Яны не будуюць якія-то там вычварэнствы, там, што мне вось такое. Максімальна гэта было там у 90-е башанкі, якія-небудзь дварцы, ну, гэта тады дарваліся, якія-небудзь там бандыты ў асноўным, у каго грошы былі, і не абавязкова яны былі тут з мясцовых. А так, калі праехацца, дамы ўсе, яны збольшага простыя. Беларус, ён, калі хоча, так скажем, выпендрыцца, каб адметным быць, ну, ён, гэта яго максімум, ён якую-небудзь крышу крыху зробіць не такую, там, як у ўсіх, чуть-чуть незвычайную, не двухскатную, а вальмавую, там, чатырохскатную. І ўсё. Але ты едзеш, і ты глядзіш, наколькі яны безгустоўныя, гэтыя дамы. Яны проста вот коробкі для жыцця. І зразумела, што беларус, у прынцыпе, яму і не сильно патрэбны гэтыя вычварэнствы. Яму патрэбна, каб гэта, груба кажучы, добра працавала. Каб дом быў цёплы, камфортны, не нашмат больш плаціць. Калі можна зрабіць штосьці прыгажэйшае, ён зробіць. Але вельмі важнае пытанне, колькі гэта будзе каштаваць. Калі гэта будзе каштаваць дарагавата, ён скажа, не-не-не, я і простенька, я просты чалавек, мне гэта не патрэбна. Вось, таму і ідэя прыйшла, што гэтыя дамы, яны падобныя, але яны стыльныя. Вот яны падобныя, мінімалістычныя, як па архітэктуры, груба кажучы, па параметрах, па формах, на нашы, але яны стыльныя. Вось, і я зразумеў, што гэта будзе мець попыт. То есть датчанин отличается от белоруса тем, что у датчанина такие же простые запросы на оформление дома. То есть ему не нужны там не позолоченные львы, не позолоченные купидоны, а ему нужно, чтобы оно было теплое и не проникала вода, но при этом у датчанина это стильно, а у белоруса нет. Я б, калі глядзеў бы на якія-то краіны, я больш, напэўна, гляджу са свайго
скажем, домабудаўнічага вопыту, я б казаў бы пра нарвежцаў і шведаў. Вось. У датчан архітэктура больш на нямецкую крыху падобная. У Даніі я быў гэтым летам. Ну, калі так глядзець, то мне Данія спадабалася, я б сказаў бы, што да, беларусы і на датчан падобныя. Вось. Але калі глядзець па будаўніцтву, это вот Скандынавія. Па менталітэту якому-то Нарвегія, Швецыя. Фіны, яны занадта вот прям такія, можна сказаць, абжымістыя, нам увогуле ніякага пендрожа не надо. Вот яны могуць паставіць 10 аднолькавых дамоў, галоўна, каб яны былі суперфункцыянальнымі, яны будуць жыць. Беларусу трэба чуть-чуть, але адрознівацца ад суседа. Не шмат, але трэба. Що ж таки тады атрымліваецца вот беларусу, калі прапанаваць нейкае такое, ну вот это вот скандынаўскае, там шведскае жытло, а наколькі ўсё ж таки вот ён сабраўся будаваць сабе нейкі там асабнячок невялічкі там под Мінскам, пралічыў, што гэта будзе каштаваць там яму там, грубо кажучы, там столькі-то грошай. І тут прыходзіць вот Юрый і кажа: а вот ёсць такі праекцік вот такого вот скандинаўскага доміка, паглядзі, як стыльна выглядае. І пытанне першае, а колькі будзе каштаваць? І вот а колькі, наколькі адрозніваецца? То есть вот беларуса лёгка будзе пераканаць, што вот это будзе лепей. Так, а справа не... Ну, кошт фарміруецца ж не за стыля. Ну, стыль не фарміруе кошт. Ну, стыль можа фарміраваць кошт, калі ты адзін на рынку, грубо кажучы, каб у нас было вось аўтарскае права добрае, калі ты вот это придумаў, у цябе ёсць, і ты нікому не даеш гэтым карыстацца, тады ты можаш накідваць за свой стыль. Так, калі у цябе свабодны, як у нас рынок, ты можаш там падгледзець узяць, там падгледзець узяць, то атрымліваецца, за стыль ніхто не плаціць. Калі ты знайшоў добры праект, то справа толькі ў матэрыялах і ў працы, у аб'ёмах. А калі дом просты, без всякіх вычварэнстваў, дык там чаго і прасцей будаваць. Ну, значит, праца, там, затраты яны меншыя. Матэрыялы, да, якая розніца? Ну, як бы, да, у нас там каркасная тэхналогія, там, мы там робім, як бы, такую стаўку на якасць, каб атрымаць там добры дом, вельмі добры дом. Але па факту ён не будзе надта адрознівацца ад тых дамоў па кошту, якія, ну, будуюць там у нас з газасіліката. Ён будзе крыху даражэйшы, але ён будзе даражэйшы з-за таго, што лепшыя матэрыялы выкарыстоўваюцца. Вось і ўсё. Мне просто такі момант цікавы. Вот все ж таки шмат хто кажа, што у беларусаў вельмі моцная такая, хоць мы там кажам, што мы там не ведаем асабліва сваёй гісторыі, там все там, але вельмі моцная такая, можа быць, некая генетычная памяць, гістарычная памяць. І калі на вёсцы будуюць дом, то яны глядзяць, а вот у майго там дзеда быў вот такі дом, а вот у маіх суседзей такі дом, і што я тут буду выпендрывацца з нейкай там дацкай там ці шведскай, ці там яшчэ якой-нибудь фінскай архітэктурай, дызайнерствам. Мы вот, як у нас вот гэта прынята, як дзяды будавалі, так і мы так вот сруб паставім, ну, можа, там крыху там пафарбуем па-іншаму, можа, тут верандачку зробім, але вот, каб вот было у традыцыях, традыцыйнасць, наколькі яна ўсё ж таки важная для беларусаў? Традыцыйнасць, яна, я б сказаў бы, яе... Ну, важнасці беларусы, я б сказаў бы, не асазнаюць, але яна вельмі моцная, так. Яна можа на падсвядомым такім узроўні. Яна на падсвядомым можа быць, але зараз свет стаў больш адкрыты. Ужо, ну, ты не здзіўляешся, калі бачыш, што там некалькі разоў за год там хтосьці ездзіць там падарожнічаць. І тут, ну, людзі глядзяць свет. І не толькі маладыя. Ужо няма такой фішкі, што паехаць там у Турцыю ці ў Егіпет. Людзі ўжо ездзяць там у Мілан, у Брюссель, там, у Париж, у Амстердам, у Берлін, паглядзець у Копенгаген, у Осло на некалькі дзён. Просто, грубо кажучы, развеяцца. І яны глядзяць, гэта традыцыйнасць, яна ў якіх-то ўжо больш такіх фундаментальных рэчах застаецца.
А калі глядзець наконт тых жа дамоў, хочацца заўсёды там жыць у прыгажосці гэтай. Добра, калі там дзяды будавалі так. Але зараз ты ўжо хочаш жыць у прыгажосці. Соцсеткі, інстаграмы, там, ты хочаш там паказаць, як... Да, але толькі вот беларуса стрымлівае, вось гэта, можна сказаць, традыцыйнасць, яна стрымлівае яго вот гэтых залётаў у такія далечыні, што будаваць там, груба кажучы, залатыя ўнітазы ставіць. Да, ён гэта не будзе, яму гэта не патрэбна. Але штосьці стыльнае, чаму б і не? Ну, па размовах там з кліентамі няма такога, не, мне б што-небудзь прасцейшае. Не, такога няма. Толькі такое можа быць, калі ён хоча, думае, што ад гэтага залежыць кошт. Калі ты ему кажаш, што, ну, розніца, там, аб'ём матэрыялу такі ж, праца такая ж. Ён такі, ну добра, тады мяне гэта задавальняе цалкам. Вось, ён думае, што калі гэта штосьці спрасціць, яно стане таннейша. А калі гэта пытанне не ў грошах, все, яго гэта цалкам задавальняе. Яму, круто атрымаецца, мне будзе класны, не сильно там выпендрожны дом, але... А вот то, как выглядит Минск, вот, может быть, не вот сталинский центр, а все дома, которые были построены, ну, грубо говоря, вот по ту сторону Немиги. Вот эти дома, они отвечают духу белоруса или нет? Насамрэч, Мінск я вельмі люблю. Мінск мне падабаецца і там, магчыма, і там сваімі памерамі, і не вельмі буйны, і не вельмі маленькі. Вось. Вот гэта сталінская, там, савецкі ампір, ён круты, ён прикольны, яго мала дзе ў свеце засталося, гэта класна, сапраўды. Ну да, я згодзін, калі вот ты за сталінскі цэнтр выходзіш, гэта, я б, конечно, яго... Що? Калі б гэта было мэтазгодна, і як-то можна было, гэта б можна было пазносіць і зрабіць. Построить что? Ну вот гэтыя, да прыкладу, вот дамы, вот калі ўжо Макс узяў казаць пра вот за Немігай, вот гэтыя шматпавярховікі, якія каля кінотэатра Москва, вот гэтыя вот, дзе інстытуты там, дзе Міністэрства інфармацыі знаходіцца, вот з гэтымі дамамі, вот што б вы зрабілі? Не ведаю, я б больш казаў пра якісь спальныя раёны. У такія я б не хочу лезці, няхай, магчыма, это застаецца. Ось, я б больш за тое, што як бы вызваляць месца ад гэтых вот спальных раёнаў. Гэтыя дамы, яны... А спаць дзе? Дык у новых. Дык адзін стары дом, который уже там зусім непрыгодны, а калі паглядзець па якому-то комфорту, да яны гэтай савецкай пабудовы, яны увогуле непрыгодныя, нармальна для жыцця. Вот бярэм мы Серабранку, і вот самы яе пачатак ад былога гэтага вот аўтавакзала, і там вот крыху там на кіламетр, вот гэтыя ўсе хрушчовачкі старыя, там 70-х гадоў. Разумееце, я сказаў бы, што я пра тое, што іх знесці і пабудаваць штосьці нармальнае, нават бы, магчыма, не з архітэктурных поглядаў казаў бы, а з таго камфортнасці жыцця. Бо калі паездзіць, усюды ёсць такія раёны. У Еўропе ёсць на акраінах, у любых там вялікіх гарадах ёсць такія раёны, которые, не надта прывабныя і гэты. Стаяць і стаяць. Я б сказаў бы, што вот калі мы пачыналі казаць, што дайце там беларусу там якую-то свабоду, вот зараз, так скажем, звернемся, раскажу такі прыклад жыцця. Мой аднагрупнік, ён зараз жыве стала ў Нарвегіі, працуе там інжынерам. Ось. І там бывала да яго езджу. І от калі мы едзем у грамадскім транспарце, там от, як і ўсюды, 2 зэдлікі стаяць. І калі ты хочаш спыніцца, трэба нажаць кнопачку. У кіроўцы загарыцца стоп. Дык вось, што значыць павага да асабістых межаў. Там от, калі от тут праход у мяне, тут у мяне будзе на поручні адна кнопачка стоп. А для гэтага чалавека, каб ён не лез праз твае межы, будзе вось тут. Над окном, где вот это такие, так скажем, як полки, там будзе яшчэ одна кнопочка. Здаецца, столькі кнопак натыкана. Але гэта павага да якіх-то ўласных межаў чалавека.
гэта псіхалагічны які-то камфорт. Ты не нарушаеш яго межы. Вось. І калі вярнуцца да вось гэтых нашых там хрушчовак, там, ну, паглядзіце квадратуру, паглядзіце планіроўкі. Там ж адзін на адным жывуць. Ну, калі паездзіць, там, пабываць у Еўропе, там няма такіх нормаў квадратаў на чалавека нідзе. Это вот наш совок нищий, который был, и будовали просто вот як камеры. Вы там вот як-нибудь, главное вам до работы дайсці і пераначаваць там. Я з гэтага пункту погляду, што трэба будаваць новыя раёны, як тая ж новая Баравая. Там ж не толькі просто прикольныя дамы па стылю. Там як бы і планіроўкі дзесьці ёсць большыя. Там створаны ўмовы менавіта самой дваровой тэрыторыі, мікрараёна, што там зручна, комфортна жыць псіхалагічна. Калі мы будзем звяртацца да якога-то малапавярховага будаўніцтва, я б сказаў бы, што беларусы любяць вялікія заборы. Вот ты калі там заказчикам размаўляеш, он там кажа, вот я яшчэ хачу, каб там вы мне і заборчык зрабілі. Я кажу, дык які заборчык? Ну, вось такі. Ну, канкрэтна які. Ну, каб сосед не бачыў. Разумееце, беларус, ён не ад злодзея абараняецца заборам, а ён хоча стварыць сабе якую-нибудь такую прастору, дзе ён можа адпачыць, і ніхто не будзе да яго лезці. Вот каб пабыць проста сабой, вот адпачыць у якім-то душэўнай раўнавазе. Вось. Таму я пра тое, што ну, каб як-то чалавеку рэалізоўвацца, яму патрэбна якая-то свая асабістая прастора. Вот дызайн, стыль, той, які мы маем на сённяшні дзень, вот калі мы кажам вот это вот плотное засяленне тымі самымі у хрушчоўскіх спальных раёнах, як яно ўплывае на менталітэт беларусаў? Вот як яно фармуе яго такі агульны характар народа, калі можна сказаць. Ну, калі фармуе, калі ўплывае, конечно. Я скажу, што ўплывае. Можна нават, ну, як бы так, на асабістым вопыце. Я сам не нарадзіўся ў Менску, у мяне няма тут сваёй уласнай кватэры. Я за сваё жыццё здымаў розныя кватэры. Здымаў і ў хрушчовачках. Зараз так атрымалася, я здымаю у новым доме. І, сумленна кажучы, наўрад ці ты мяне ўжо пераселіш у хрушчовачку. Тое, што цябе акружае, гэта вельмі важна. Вельмі важна для асабістага самаадчування. Калі ты заходзіш у акуратны чысты пад'езд, калі ты ідзеш уже ля свайго дома, там, дзе дагледжаная тэрыторыя, там газончыкі, якія-то там клумбачкі разбітыя, летам кветкі пахнуць, заходзіш па чыстаму пад'езду, падымаешся. Гэта вельмі ўплывае на твой як бы псіхалагічны стан і увогуле як ты жывеш, як ты працуеш, як ты сябе самаадчуваеш. Таму ну, гэта вельмі важна. Калі ты ў гэтай хрушчоўцы, ну ты прыходзіш, ідзеш, там дзесьці якія-то, так скажем, алкашы там дзесьці п'юць, дзесьці хтосьці крычыць. І цесна, адзін на адным. Гэта негатыў. І калі ты пастаянна ў негатыве, ты яго атрымліваеш, то ты яго і выдаеш. Вось. Таму... Вы сейчас перечислили разницу не между дизайном плохим советским и хорошим новым, условно, европейским. Вы сейчас перечислили разницу между бедностью и средним достатком. Быть бедным в самом деле очень плохо. А быть чуть побогаче в самом деле очень хорошо. Быть бедным – это значит постоянно быть в каком-то негативе, быть человеком среднего достатка – это всегда быть чуть веселее. Не, Максим, я с тобой цалкам не пагажуся. Тут ж, разумееш, не ўсе бедныя людзі жывуць у хрушчоўках. Ну, як бы... Некаторыя ў коробках под мостом, ну. Да. Ну, да, але ў хрушчоўках... Не, ну, я, прабачце, не так это. Не толькі бедныя людзі жывуць у хрушчоўках. Жывуць людзі з сярэднім дастаткам. Ось, камусьці там кватэра там ад бацькоў дасталася, хтосьці там сам яе купіў там на свой заробак. Але справа ў тым, што нам зараз можа прапанаваць рынак, каб дзе, ну, што нам быць, ці што атрымаць, дзе жыць. Я паездзіў па той жа Скандынавіі, па той жа Еўропе. Прабач,
калі гэтыя хрушчоўкі пабудованы ў 60-е, я ездзіў па Скандынавіі, там дамы пабудаваныя ў канцы 19 стагоддзя. Ну, прабач, яны так не выглядаюць. Яны тады запраектаваны так, іх як бы даглядаюць, і там іх прасцей даглядаць. Ну, у плане канструктыва яны так зробленыя, што яны больш там каркаснікі рамонта прыгодныя, там, яны так больш доўга служаць. Таму сказаць, што багатыя людзі жывуць у нас у новастройках, а бедныя ў хрушчоўках, гэта неправільна. Хрушчоўкі гэта тоже ж не таннае. Там кватэры, калі паглядзець рынок, там нічога-то і сильно таннага няма. А если была бы возможность определять стратегию, вот архитектурную стратегию там, развития города Минска, вот какому городу, на какой город Минск должен был бы быть похож, к чему бы стремиться? Там, допустим, к Хельсинки там, или к Тромсе какому-нибудь норвежскому? Сумленна кажучы, магчыма, это пытанне так не да мяне там вызначаць. Ну, вы выбрали. Это сказали, ты главный архитектор. Ну, я б тады безумоўна знайшоў бы, так скажем, памочнікаў, саветнікаў, хто там у плане урбанізацыі спецыяліст, але зразумела, што хутчэй бы за ўсё шукаў бы таго спецыяліста, які добра разбіраецца там у Скандынавіі. Я б сказаў бы, што трэба было б шукаць, это я так, больше как инженер, трэба шукаць город прыкладна по таких параметрах. Мы Трёмсе не можем супоставлять с Минском, потому что Трёмсе там далёка не 2 мільёны. Ось. Калі глядзець, то это там можна было б глядзець якое там, напрыклад, Осло, Копенгаген, там Стокгольм. Вось. Таму што як бы насельніцтва гэта важны фактор яго велічыня горада. Вось. Але я б все ж таки скланяўся б да якіх-то скандынаўскіх. Вот. Хельсинки не, бо Хельсинки гэта на Финляндию мало подобный город. То есть, вот получается так, вот предположим, что завтра ты становишься архитектором, и лет через 30, через 40 Минск становится похож на какой-то вот среднескандинавский северный город, что-то среднее между Осло и Копенгагеном. Я правильно понял? Что значит становится подобно? Стремиться. Мы ж не снесем просто, мне ж не скажут: Юра, роби, что хочешь. А вот предположим, что скажет. Вот предположим, что вот следующим после Александра Григорьевича будет Виктор Лукашенко. Он подойдет, вот просто положит руку на плечо и скажет: вот все, что скажешь снести, снесу. Все, что скажешь построить, построю. Разумеешь, вот в этом случае на что бы ориентироваться? В гэтым выпадку я б все равно не згадзіўся, калі б гэта было не мэтазгодна. Калі так рабіць, то мы хутка ўвогуле будзем там крапіву под Мінскам сабіраць, каб сабе кашу зварыць. Ось. Калі умоўна, утапічна як бы падумаць пра такую сітуацыю, цэнтр хутчэй бы за ўсё, цэнтр застаўся б такі. Гэта гістарычнае, ён прыкалёвы насамрэч. А так трэба, галоўнае рабіць добрую інфраструктуру, каб по гораду можна было добра дабірацца з розных раёнаў, каб раёны былі як бы арганічныя, каб там было ўсё хапала там для жыцця і там для дзяцей, но гэта было б не шматпавярховая забудова. Я думаю, што для жыхароў, Мінск не павінен быў бы павялічвацца як бы ўвогуле. Но гэта разрасталіся прыгарады, з якіх вельмі хутка добра, зручна дабірацца. Не вялікія, я не ведаю, калі глядзець па вялікіх гарадах, то максімум 5 паверхаў. Вот. Больш там будаваць дакладна не надо. У ідэале для комфорта это ўвогуле такія таунхаусы двухпавярховыя, там шматкватэрныя. Я вярнуся яшчэ раз да свайго пытання пра ўплыў дызайна і стыля на менталітэт, на жаданні, на імкненні і па выніку, можа быць, на нейкую вот нацыянальную ідэю беларусаў. Вот ты сказаў з захапленнем такім пра сталінскі ампір у цэнтры. А вот гэты сталінскі ампір, ён не ўплывае ад таго, што беларусы гэта такія збольшага прыхільнікі нейкай такой вот, там, знаеш, назад у СССР, там вот это нечага такого вот советского, вот там
там, імкнення там, да аб'яднання ўсіх народаў там России, хрушчоўкі, дзе адзін на адным ще сядзяць, яны там падсвядома штурхаюць нас нейкі там свой кавалачак зямлі, там нейкая дачка такая і з плотам 2-метровым, каб сосед не бачыў. А калі будзе вот стыль такі скандынаўскі, вот як это зменіць менталітэт, як это паўплывае на імкненні, на развіццё вот этой, можа быць, ну, духоўнасці, не духоўнасці, але вот тады вот ён сядзе, ну вот гэта ў мяне ёсць, там плот ёсць, ужо там скандынаўскі дом паставіў, і вот зякаеш зараз, і нацыянальная ідэя ў мяне змянілася. Не свабода за высокім плотам, а дзе ніхто не чапае, а вот нешта іншае. Можа такое быць ці не? Я б не сказаў бы, што я не захапляюся там сталінскім ампірам і цэнтрам, але гэта тая архітэктура, якой у нас у Беларусі не шмат засталося, яна зроблена ў адным стылі, якой можна ганарыцца, як архітэктурай. Не тымі, хто яе будаваў. Я калі з сябрамі хожу там по цэнтру, бывае вот у вячэрні час, калі яго там уключаюць праспект, ні ў кога няма асацыяцыі там са Сталіным, з гэтым. Усе такія, прикольно, мало дзе такое можна паглядзець. Ніхто не асацыюе там, ты калі прыязджаеш у Еўропу, ты ж там не асацыюеш, які там кароль это будаваў, як ён сябе там вёў. Ты просто глядзіш, што это ў адным стылі, і гэта мала можна дзе паглядзець. Сам стыль гэты, ён уже мала асацыюецца з тым савецкім часам. Я б сказаў, што у людзей асацыяцыі з савецкім часам, хто нарадзіўся ў той савецкі час, у іх асацыяцыі са сваім дзяцінствам. Это не больш, чым захапленне і добрыя ўспаміны пра дзяцінства, пра савецкі час. Таму што ўсе мае сябры, хто маладзейшы, хто майго ўзроста, хто ўжо не застаў савецкі час свядома, ніхто яго не ўспамінае. Не кажа, што там вот гэта прикольно было, вот гэта. Усе арыентуюцца на Еўропу, усе глядзяць, што вот там, стыль жыцця і ўсё. А гэта ніяк не ўплывае. Напомню, что там яшчэ... Добра, паколькі не так шмат часу, я все ж таки хацеў бы удакладніць, мы неяк упусцілі той момант, але твоё меркаванне, ёсць спрэчкі, пастаянна яны у нас узнікаюць, пра тое, што сфармавалася, ёсць яна такая нацыя беларуская, ці нема. Некаторыя кажуць, конечно, ёсць, зараз у морду дам за тое, што кажуць, што нема, другія кажуць, так і фармуецца яшчэ толькі. Малады чалавек, які нават Савецкага Саюза не бачыў, а нацыі ты бачыў сфармаваную беларускую? Я б сказаў бы, я памятаю, Андрей Стрижак добра адказаў на это такое, што скажы, што не, скажы, што да, тут розныя камені паляцяць, але я скажу, што нацыя зараз фарміруецца. Яна зараз менавіта так умацоўваецца. Яна як бы ўжо зарадзілася, яна ўжо як бы крыху стала чуть-чуть на ногі, але яна зараз мацуецца, яна фарміруецца зараз. Таму я не скажу, што яна сфармаваная, каб яна была сфармаваная, мы б з вами тут дакладна б не размаўлялі на гэту тэму, і не было б у нас столькі розных праблем, якія тычацца мовы, культуры і розных іншых сфер. Мова, культуры і розных іншых сфер, яно важнае, калі мы кажам пра нацыянальную ідэю, якую ты там агучыў на самом пачатку, не перашкаджайце нам жыць? Насамрэч, безумоўна, мова, гісторыя, культура – гэта важнае, але важна пра гэта памятаць, якая яна у нас была. Але мне не падабаецца, як у нас зараз усе дзесьці капаюцца ў 19 стагоддзі. Хтосьці там у канцы 19-го, пачатку 20-го, хто-то ў 15-м, 16-м. Калі ты ідзеш наперад, ты павінен глядзець наперад. Трэба ведаць пра гэта, што ў нас было, што мы такія ёсць, але фарміраваць і сваю. Штосьці новую культуру, новую мову. Я не скажу, што я там выдатна размаўляю на беларускай мове. Ты там так неправільна кажаш,
людцы, да мне не хватае ўвогуле беларускага слэнга, каб вы ўсе казалі і новыя слоўцы тут з'яўляліся, якраз таки па вашым ідэалагічным паняццям неправільна было б добра. Як бы гэту культуру і мову трэба фарміраваць зараз. І я вот калі на пачатку казаў, што трэба вот беларусу даць якую-то свабоду быць сабой. І тады будзе фарміравацца якая-то новая культура, новая мова, якія-то свае новыя стылі. Яму не будуць казаць, што па-руску там лепш па-руску размаўляй, там вось так не будуй, будуй так. Вот твоя мара гэта па 500. А можа яму гэты, там, грубо кажучы, свіней пасвіць у вёсцы добра і кветачкі ў гэты час нюхаць. Ну, яму вашы 500. Трэба, каб не навязвалі, і кожны беларус меў свабоду абіраць штосьці сваё. І калі кожны будзе абіраць штосьці сваё, вот з гэтых усіх вот маленькіх штосьці сваё сапраўднае, калі чалавек будзе па-сапраўднаму жыць і выбіраць то, што яму сапраўды блізка, будзе фарміравацца якраз такі штосьці цэлае, штосьці з гэтых вот такіх-то маленькіх падобных будзе перарастаць у штосьці вялікае і будзе, ну, на мой погляд, будзе фарміравацца і новая мова, і новая культура, і новае мастацтва, там, новая музыка, будзе ўсё фарміравацца. І новая эканоміка, і якія-то свае новыя традыцыі. Ось. Ну, у мяне якое-то такое бачанне. Вот дай беларусу магчымасць свабоднага выбару і быць самім сабой, ён з задавальненнем возьме кавалак зямлі, паставіць там домік па скандынаўскім праекце, агародзіць гэты кавалак двухметровым плотам з гафрыраванага карышлівага метала, сядзе там і скажа: ну вот, нарэшце здзейснілася моя нацыянальная ідэя. Ды не, плот жа можна паставіць двухметровы сёння, да, а праз пару гадоў яго зняць, калі ты зразумееш: ой, ну нешта мяне ўжо тут ніхто не вучыць жыццю, там сосед уже не кожны праз забор там расказвае, як я правильно цвік забіваць. Дык можна і плот уже прыняць, ніжэйшы паставіць, спытаць, што там у гэта. Ніхто ж не кажа, што гэта вот, да, і там пачнецца вэрхал. Насамрэч, беларусы вельмі добрая нацыя, мне вельмі падабаюцца, але я у шмат чым разумею, чаму яны як-то робяць, і калі будзе штосьці мяняцца, і беларусы будуць мяняцца. Таму няхай спачатку гэта будуць двухметровыя заборы, але у кожнага, я ведаю, што ўнутры гэтага забора ўсё будзе чыстенька, акуратненька, пастрыжана, і калі зняць забор, то будзе яшчэ прыгажэй, чым было. То есть национальная идея – это Беларусь должна становиться такой, чтобы заборы с каждым новым поколением становились ниже. Да. Як вот у скандинаваў, у іх там вяровачка нацягнута. То есть, ну, грубо говоря, от двухметрового забора из железа нужно прийти к живой изгороди не больше полуметра. Да. Это и есть задача для белорусов, для всей страны. Задача для беларусаў, якую можна выканаць з дапамогай нацыянальнай ідэі ад Юрыя Татура, якая, яшчэ раз, сканцэнтравана так, вот мінімалісткі, як скандынавы любяць. Даць беларусу свабоду быць самім сабой. За свабоду быць самім сабой. Дзякуем за такую ідэю ад Еўрарадыё і крамы Сімбаль-Бай. Такі наш вот адмысловы мерч. Дзякуй вялікі, Юрый Татур, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.